Добрый день, поважаныя гледачы. Сегодня у нас такая нестандартная сустрэча. У нас тут есть кава, зефирка и размовы про творчасць Якуба Коласа. Ну и не только про Якуба Коласа, я хочу адзначыць, вот бачыце гэтую невялічкі партрэцік такого человека, якога звали Урха Руханін. Гэта адзін з перакладчыкаў твору Якуба Коласа на фінскую мову. Вельмі цікавы чалавек, бо менавіта яму 30 чэрвеня споўнілася б вельмі шмат гадоў, бо ён 1907 года нараджэння. Але, на жаль, 20 год таму, у 2001 годзе, яго не стала на гэтай зямлі. І якраз гэта невялічкае відэа мы якраз вырашылі прысвяціць і творчасць Якуба Коласа з аднаго боку, і спадару Руханіну з другого боку. Сапраўды, можна падумаць, што творчасць Коласа да далёкіх краёў фіна-угорскіх народаў так і не дайшла. Але гэта насамрэч не так. І вось сведчанне таму і з'яўляецца творчасць, такая, скажем, перакладчаская творчасць Урха Руханіна. Ну, а перед тем, как протягнуть, я, конечно, выпью каву. Ведаеце, што цікава, што Урха Руханін сапраўды выбраў две першыя часткі трылогіі на ростанях і якраз такі перакладаў іх на фінскую мову. Гэта адзіны фактычны пераклад на гэтую мову твору Коласа. Кава смачная у нас в музеі Якуба Коласа. Раю прийти выпить и заодно познакомиться с экспозицией. Так вось, значит, звярнуўся ён, маю на ўвазе вось гэты чалавек Урха Руханін, у 1950-х годах, хутчэй за ўсё я мяркую, але магчыма гэта і раней яго ідэя з'явілася, конечно. Вось, але пераклады выйшлі ў 1956 годзе. Вось бачыце, тут у нас 3 кніжачкі такіх ёсць. І вось гэтую кніжачку першую я возьму і покажу вам дарчы надпіс вось гэтай цудоўнай кнігі, якая зроблена у тэхнікі каленкора, да, ёсць такі матэрыял. І тут, калі мы убачым, калі адкрыем кнігу, то адразу на фарзацы гэтага выдання мы можам убачыць і вось адна кніга з дарчым надпісам, першая частка у палескай глушы, ну і вось другая частка. Так вось, менавіта першая кніга, якую можна побачыць, была падпісана Урха Руханіна Якубу Коласу, дзе напісана «Многоуважаемому Якубу Коласу от переводчика». І цікаво, што імя і прозвішча ён напісаў лацінскімі літарамі Урха Руханін. Гэта адбылося 23-го, ёсць там дата, адпаведна, 23.06.56 года. Вось, і сяло ведал озера, адпаведна, Карелія. Да? Важна сказаць таксама, што дарчы надпіс сведчыць пра пэўную павагу перакладчыка да аўтара, яшчэ тады жывога Якуба Коласа, бо ў сярэдзіне лета 56 года яшчэ на гэтым свеце Якуб Колас знаходзіўся, да? Тады ён яшчэ быў жывы. Відавочна зацікаўленасць, чаму ж выбраў Урха Руханін менавіта гэты твор, менавіта трылогію, першыя две часткі трылогіі на ростанях для перакладу. Калі задаць такое сабе пытанне, то ёсць пэўныя адказы. Бо хутчэй за ўсё факта такой тэматычнасці нельга не заўважыць, бо палескі край, як і Фінляндыя, як і Карелія,
досыць лясныя краі. І з другого боку, гэта яшчэ і краі, дзе вельмі шмат вады. Да? Палессе славіцца сваімі балатамі. Ну, а Фінляндыя і Карелія, Суомі і Кар'ялы, як кажуць на іхніх мовах, яны таксама азначаны тым, што вельмі шмат азёраў там. Вось. І хутчэй за ўсё фактар прыродны, кліматычны, ён сыграў ролю пэўную, да, зацікаўленасці перакладчыка Руханіна да менавіта гэтага твора, да, і менавіта тых частак, якія прысвечаны менавіта таму, калі той тэматыкі, калі малады Андрэй Лабанович, сам Якуб Колас, выкладаў калісьці ў розных кутках Палесся. І гэта сапраўды такі падыход шмат тлумачыць, да, чаму ж выбраў аўтар менавіта гэты твор. Ну, а па-фінску, бачыце, Палессін судан майла. Вось, так гучыць гэты пераклад. Не ведаю, правильно я почитал, не читаю на финской мове, але паспрабоваў, прынамсі. Важно сказать, что я уже згадывал, что 23 чэрвеня, 6 месяц, гэта чэрвень 56 года, Колас яшчэ тады быў жывы, хутчэй за ўсё гэты пераклад, гэтая кніга трапіла жывому класіку беларускай літаратуры. Верагодна, не ведаў, канечне, Урха Руханін Якуба Коласа, ён уже Константин Міцкевіч, як вядома. Але гэту кніжку сапраўды Колас мог трымаць у руках. І на пэўны час, і дагэтуль займае вельмі значнае месца, займала калісьці значнае месца ў бібліятэцы беларускага класіка. Важна таксама адзначыць і тое, што яны былі, ёсць як бы супадзенні біяграфічныя, да? Трэба сказаць, што абодва яны былі прыняты ў саюз пісьменнікаў у 1934 годзе. Ці то былі яны абодва настаўнікі. І пагэтаму сімвалічна, што Урха Руханін, вось гэты дзядзя вельмі прыгожа на гэтым партрэце, ён перакладаў свайго старэйшага калегу, як бы атрымоўваецца так, да? Вельмі сімвалічна. І яшчэ жонкі у аднаго і другога былі таксама настаўніцы і Урха Руханіна, і Якуба Коласа. Да і самі яны былі менавіта адна з галоўных іпастасій менавіта настаўніка-выкладчыка. Да? Ужо пасля Коласа ішло пісьменніцкая справа, якая у далейшыя часы стала вельмі важнай. Ну і для Урха Руханіна таксама перакладчыцкая справа з цягам часу стала досыць важнай, займала значна большую ролю, чым яго першапачатковая выкладчыцкая кар'ера. Ну, перад тым, як працягнуць, зноў вып'ю каву, бо ў нас сёння вечар, так скажем, Колас, кава і размова пра творчасць Якуба Коласа і пра пераклады нават Урха Руханіна. Ну, каб працягнуць, трэба звярнуцца да яшчэ адной цікавай кнігі, якая таксама была перакладзеная Урха Руханінам. Гэта другая частка так званых палескіх аповесцей. Гэта у глыбі Палесся. Тут што важна зазначыць? Ну, па-першае, назва, да? Каукана Палесьяса. Палесьяса, напэўна, так. Гучыць па-фінску. Гэта кніга, гэтаксама была перакладзена, гэтаксама, напэўна, і ў гэтыя часы, 50-е гады, і выйшла трошку пазней, 1957 годзе. Вось цікава тое, што, да, на жаль, ніякага дарчага надпісу не пакінуў Урха Руханін.
Да? Гэта проста кніга трапіла у музей без дарчага надпісу. Так вось, гэтыя кнігі, яны адлюстроўваюць вельмі цікавую рэч. Калі ўзяць першую частку так званых палескіх аповесцей, да, то мы можам убачыць якраз такі звесткі пра тое, што Карела-Фінская рэспубліка яшчэ была тады, вот тут на фарзацыі можна ўбачыць, што Карельская рэспубліка была яшчэ тады не аўтаномнай рэспублікай, а проста Карела-Фінскай савецкай рэспублікай. Да? Адпаведна, тут ёсць надпіс Карела-Фінская сацыялістычная савецкая рэспубліка. І такая ж, толькі па-фінску, канешне. І такі ж ёсць на адваротным тытульным лісце, калі ўжо ёсць выходная дадзеная, тут прапісана, што гэта тыпаграфія Міністэрства культуры Карела-Фінскай ССР, горад Сартавала. Вось. Да? Калі мы бярем ужо другую частку, якая Каўкана-Палесьеса, напэўна, так, то мы можам убачыць, што гэтая кніга выдадзена ўжо ў 1956 годзе, на 57 годзе, і тады ўжо адбылася такая метамарфоза, то бок гэта такую, скажем, адносную незалежнасць Карела-Фінская савецкая рэспубліка страчвае і становіцца Карельскай аўтаномнай сацыялістычнай рэспублікай. Вось. І цікава, што таксама тут ёсць і на фарзацы пазначана адпаведна, ну і на адвароце тытульнага ліста таксама гэта пазначана. Зноў-такі горад Сартавала. Тут у этой кнізе сапраўды ёсць на адваротным тытульным лісце, можна пабачыць надпіс, што гэта горад Сартавала, аднак уже Карельская аўтаномная савецкая рэспубліка. Такім чынам. Ну, а каб перайсці, з вашага дазволу, з'ем зефірку, зап'ю кавы, і далей ўжо будзем гаварыць пра далейшыя наши переклады і творчасць Якуба Коласа па-фінску. Да, вельмі цікава, што 1956 год, гэта вельмі сімвалічна, я ўжо казаў, да, што тады выходзіць першая кніга, не тая, вось гэтая. Першая кніга палеская у палескай глушы в 1956 годзе, і менавіта тады сапраўды Карела-Фінская савецкая рэспубліка, яна адносна мае незалежнасць, 16-я рэспубліка Савецкага Саюза. Але 16 ліпеня 1956 года страчвае такі статус Савецкай рэспублікі, становіцца аўтаномнай у складзе РСФСР. Вось. І важна сказаць таксама, што у гэтым першай кнізе, у дарчым надпісе, тут пазначаецца Велвозера. Гэта населены пункт, у якім доўгі час працаваў Урха Руханін. Ён быў простым спачатку настаўнікам, а пасля дырэктарам школы гэтага села, карэльскага села, і працаваў ён там з 1947 года по 1961 год. Быў дырэктарам мясцовай школы, сапраўды. Ну і 1956 год стаў значным для Урха Руханіна тым, што на 20-м з'ездзе КПСС Руханін быў рэабілітаваны, быў яшчэ падчас сталінскіх рэпрэсій. На жаль, яго гэта гарніла рэпрэсіўнае не абышло. Гэта яго рэпрэсіі не абышлі. І з гэтага часу Руханін
атрымлівае права жыць у сталіцы тагачаснай Карэла-Фінскай сацыялістычнай рэспублікі, у далейшым аўтаномнай Карэльскай рэспублікі савецкай, у Петрозаводску, сталіцы, а таксама быў адноўлены ў праве з'яўляцца сябрам Саюза пісьменнікаў савецкіх. На жаль, 56 год гэта час, калі Якуб Колас 13 жніўня, на жаль, адыходзіць у свет лепшы. І такія, бачыце, розныя справы адбываліся, бо, конечно, розніца вялікая паміж імі была, калі Урха Руханін нарадзіўся ў 1907 годзе, то Якуб Колас 1882. Але, тым не менш, абодва для сваіх краёў былі натуральна значнымі. Важна сказаць таксама, што ёсць сярод гэтых трох кніжак, ужо я вам паказваў, шаноўныя гледачы, ёсць яшчэ адна кніга, якая была падпісана ўжо музею Якуба Коласа. Нагадаю, што музей быў створаны 4 снежня 1956 года. Хто не быў, абавязкова заходзьце. Так вось, калі стварыўся музей, праз 3 гады пасля смерці Якуба Коласа, то уже значна пазней, конечно, не адразу са стварэннем музея, але значна пазней, у 1982 годзе, якраз на 100-годдзе нараджэння беларускага народнага паэта, Урха Руханін дасылае кнігу ў музей с дарчым надпісам ужо музею. Тут написано на дарчым надпісе так. Можна аўтограф называць, можна інскрипт нават яго, па-рознаму называюць. Хто як зручней каму, то і карыстаюцца. Больш складаным тэрмінам, альбо больш зразумелым для сябе. Вось у аўтографе, дарчым надпісе ці інскрипце можна прачытаць наступныя словы. Музей народнага паэта Беларусі Якуба Коласа, переводчика. Руханін 3.11.1982 года. Якраз гэтая дата з'яўляецца 100-годдзем з часу нараджэння Якуба Коласа, якое вельмі шырока адзначалася. Аднак гэтая дата і гэты дарчы надпіс зноў-такі сведчаць хутчэй за ўсё пра павагу, досыць вялікую павагу перакладчыка да аўтара і сапраўды тлумачыць невыпадковасць перакладу Урха Руханіна палескіх аповесцей Якуба Коласа. Нагадаю, што ў гэты час музей узначаліў старэйшы сын Якуба Коласа, Міцкевіч Даніла Канстанцевіч. І такім чынам гэта кніга дасылаецца у музей. А цікава, што у музеі таксама у нас захавалася такі невялічкі зварот, такі невялічкі ліст, дзе Урха Руханін піша наступны зварот. Я вам яго зачитаю. Уважаемые товарищи, на русской мове пишу. Я в 1956-57 году перевел эти две книги классика белорусской литературы Якуба Коласа на финский язык. Прошу передать их музею народного поэта Беларуси Якуба Коласа в знак дружбы наших народов. Петрозаводск, 3 ноября 1982 год. И прописан адрес. Петрозаводск, Советская 6, квартира 75, Руханін Урха Нестерович. Ось зварот, уважаемые товарищи. Гэта, зразумела, хутчэй за ўсё ён пісаў у Саюз пісьменнікаў ПССР тагачаснага, так? І праз Саюз пісьменнікаў ён даслаў ліст адпаведны і дасылае музею гэтую кнігу, але ўжо з дарчым надпісам музею. І трэба сказаць, што ў 1982 годзе якраз такі Урха Руханін жыў тады ўжо ў Петрозаводску, бо я раней згадваў, што атрымаў магчымасць такую жыць у сталіцы. І вельмі сімвалічна, што гэтыя кнігі, дарэчы, выйшлі менавіта ў свой час у Петрозаводску.
Петровской по-карельску и по-финску, как называется город. Ну, а Петрозаводск по-русски, відповідно. Бо Урха-Руханін довгий час, більше, ніж 20 років, менавіта жив у гэтым горадзе. Ну і далей, сапраўды, у гэты час працаваў у рэдкалегіі часопіса, які называўся проста «Карелія». А што далей? О! Згадаў. Важна сказаць, што вельмі цікава аформленыя гэтыя кнігі. Я ўжо гаварыў, што абедзве кнігі яны вось у стылі такого калінкору зроблена, да? Ну, то есть з матэрыяла калінкора дакладна. Вось. І ёсць яшчэ цісненне. Як вы бачыце, да, ёсць такі прыём аформлення кніг як цісненне. То есть выціскаецца нешта на вокладцы кніг. Адпаведна, тут цісненне залатое, да, назва напісана і аўтар Якуб Колас. Вот таким цісненнем зроблена. Але яшчэ зроблена такое цісненне, як бы таким народны арнамент. Гэта сапраўды вельмі цікава, і у першай частцы перакладзенай, да, палескіх аповесцей, другой, якую пераклаў Руханін, і яно адлюстроўвае такі арнамент, які характэрны для фіна-угорскіх народаў. Так? І з другого боку гэта яшчэ і набліжае нейкім чынам да Палессі, бо як і культура фіна-угорскіх народаў, карельцаў, вибачаюся, фінаў, вепсаў, якія жылі, вось гэта ўсе тры народа на тэрыторыі сучаснай Кареліі таксама жывуць. Там вельмі багатая культура народная, але і на нашым беларускім Палессі таксама досыць багатая культура, да? І вот такое афармленне, мне здаецца, нібыта спалучае, набліжае абедзве краіны сапраўды, як сам Урха-Руханін казаў, дружба наших народаў, да? Нейкае сяброўства, сапраўды ёсць нейкае падабенства, хоць здавалася б, гэтыя народы і культуры, і гэтыя і адзін і другі край досыць далёка знаходзяцца, так? Але вось гэтая кніга набліжае абедзве два краі, і такім чынам, дзякуючы працы Урха-Руханіна, сапраўды творчасці Якуба Коласа становіцца нейкім чынам бліжэй да народу Кареліі, сучаснай Фінляндыі, сапраўды дзякуючы не толькі Якубу Коласу, але і Урху-Руханіну. Ну, шановныя сябры, кава ўжо падыходзіць да заканчэння мая. Не толькі размова, але і кава да заканчэння. Апошні глыток зраблю і падвяду, напэўна, выснову, да? Што ж мы хацелі б вам гэтымі нашымі перакладамі, расповедамі пра Урха-Руханіна і Якуба Коласа сказаць. Цяперка ўжо таксама з'едзеная, так што засталося толькі падвесці высновы. Ну, а высновы тут вельмі простыя, канешне ж. Вось. Па-першае, варта сказаць, што дзякуючы Урха-Руханіну палескія аповесці знакамітыя беларускага паэта, пісьменніка Якуба Коласа упершыню прачытала фінскамоўная аўдыторыя, да? Бо гэта перадусім фінскамоўнае выданне. І ўжо аўдыторыя фінскамоўная магла з імі пазнаёміцца у другой палове 1950-х гадоў. І зноў такі можна сказаць, што прынцып выбару Урха-Руханіна менавіта палескіх аповесцяў быў нейкі такі прыродна-кліматычны, каб фінскім чытачам было блізка тое, што яны чыталі. І мне здаецца, што сапраўды праца у спадара Урха-Руханіна атрымалася такім чынам,
фінскамоўная аўдыторыя Карэліі, сучаснай Фінляндыі можа сапраўды чытаць гэтыя дзве кнігі, якія напісаў калісьці Якуб Колас па-беларуску, ну, а перакладзены Урха Руханіным на фінскую мову. Ну, а мы, напэўна, будзем пакрысе завяршаць. Дзякуй за ўвагу. Чытайце Коласа па-беларуску, па-фінску, у розных выглядах, на розных мовах і да наступных сустрэч. Шановныя гледачы, ставьте подобайку, подписывайтесь на канал, YouTube канал Музея Якуба Коласа. И калі будет 1000 проглядов, то мы працягнем размаўляць про Якуба Коласа, про розныя цікавыя кнігі, як вось гэта, разом с кавой и рознымі цікавымі думкамі и поглядом на творчасць Якуба Коласа. До наступных сустрэч.